Па выніках мінулага года па колькасці аб'ектаў, якія раней не выкарыстоўваліся, а цяпер уцягнуты ў гаспадарчы абарот, Гомельская вобласць з'яўляецца лідарам у Беларусі. У канкрэтных лічбах гэта амаль 300 будынкаў і 160 мільёнаў рублёў, якія паступілі ў бюджэты розных узроўняў. І такая статыстыка. На аб'ектах, якія задзейнічаны ў мінулым годзе, створана каля 340 новых працоўных месцаў. Разам з тым, у Гомеля аблмаёмасці пагаджаюцца. Вынікі маглі б быць больш значнымі. У некаторых раёнах нават не могуць своечасова падрыхтаваць дакументы для правядзення аўкцыёнаў. Іншая справа, што і самім пакупнікам у фонде раюць з прыняццем рашэння не зацягваць. Если говорить про проблемы конкретного реализации имущества, то я сегодня особых препятствий не вижу. Конечно, в первую очередь иногда отпугивает цена первоначальная, и многие покупатели ждут снижения. Но не всегда это работает им как плюс. На аукционы с большим понижением цены к нам приходит много покупателей, и цена вырастает в сотни, иногда и в тысячи раз. Яшчэ адна сфера ўвагі фонда «Гомель аблмаёмасць» – моніторынг дзейнасці акцыянерных таварыстваў. Зараз у рэгіёне зарэгістравана 215 такіх прадпрыемстваў. І амаль у 190 з іх доля дзяржавы не менш як 50%. Іншая справа – наколькі паспяхова яны працуюць. Згодна з пастановай урада, на некаторых буйных таварыствах у гэтым годзе плануецца ўвесці так званае карпаратыўнае кіраванне, што дапаможа акцыянерам больш эфектыўна кантраляваць кіраўніцтва кампаніі і ўплываць на прымаемыя рашэнні. Праўда, фарсіраваць гэты працэс сёлета, верагодна, не будуць. Справа ўрэшце новая, а таму неабходна прадугледзець магчымыя негатыўныя наступствы. Определённое корпоративное управление сейчас просматривается на предприятие «Беллесбомпрома», которые акции владения переподчинены Банку развития, отданы в управление. И вот там модель корпоративного управления показывает результаты, что собрав и сориентировав в одном месте все потоки как денежных средств, так и товарных, но на данном этапе это дает определенный положительный результат. Поэтому вопрос пока еще в стадии обсуждения. Ну і все взвесив, буде прийнято окончательне рішення. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Ігор Маришенко, телерадіокомпанія «Гомель».